Прадукцыя беларускага расследавальніцкага цэнтру для тэлеканалу «Белсат» пры дапамозе Альянсу беларускіх расследавальнікаў «КлООП» і «ОССРП». У Літве затрыманы груз падсанкцыйнага белазу. Такія загалоўкі абляцелі нядаўна рэгіянальную прэсу. Выглядае, што санкцыі, уведзеныя еўрапейскім звязам супраць афіцыйнага Менску, сапраўды працуюць. Але што сталася ў выніку з затрыманаю тэхнікай? Пра гэта ў прэсе ўжо не гаварылі. У сумесным матэрыяле з цэнтрам журналісцкіх расследаванняў «Сіена» мы раскажам, хто і як спрабаваў завесці ў еўразвяз згаданы падсанкцыйны груз. Таксама мы даведаліся, што перашкаджае больш эфектыўна адсочваць пастаўкі з заводаў, унесеных у чорны спіс. У эфіры выдання «Давайце разбірацца». З вами Алесь Ярашевіч і Вольга Ратмірова, і сёння ў нашым выданні. Учылі праз Літву. Белаз у санкцыйным спісе і любая гаспадарчая дзейнасць забароненая згодна з санкцыямі. Як вытворца самазвалаў заскочыў у апошні вагон пасля санкцыяў і што будзе з новымі пастаўкамі? Фірмы беларускія, а ўласнікі замежныя і са скандальным мінулым. Я не знаю, что было в голове у этого бизнесмена, или большие деньги, про которые он думал, или просто он думал, что вот эти санкции ничего не значат. З кім і як працуе беларускі дзяржаўны гігант? У пачатку верасня літоўская мытня затрымала ў клайпедскім порце тэхніку беларускага аўтамабільнага завода, які знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі з 21 чэрвеня гэтага году. Праз Літву спрабавалі вывезці 4 кар'ерныя самазвалы. Аўтамабілі ў разабраным выглядзе змясцілі ў 18 кантэйнераў. Канчатковае краінапрызначэнне грузу – Чылі. Белаз у санкцыйным спісе і любая гаспадарчая дзейнасць забароненая згодна з санкцыямі. У пятніцу пагрузка грузавікоў на карабель ужо пачалася. Тады мытня пастанавіла спыніць экспартную працэдуру, па сутнасці рээкспарт. Паводле дакументаў, якія да нас трапілі, у кантэйнерах былі кар'ерныя самазвалы серыі 7513. Кошт аднаго такога аўтамабіля – 1 мільён 266 тысячаў 500 долараў. Кантракт на пастаўку заключаны ў пачатку траўня гэтага года. Прадавец тэхнікі – жодзінскі завод «Белаз», атрымальнік яго чылійскі дылер «Белаз Латын Амерыка», а пакупнік – сінгапурская дачка беларускага заводу «Финмайнинг». Апошняя страхуе экспартныя рызыкі «Белазу». Вот эта структура в Сингапуре является покупателем «Белаза», потому что она несет на себе риски расчетов в том случае, если этот «Белаз» нужно будет выкупить обратно. И в связи с тем, что в Сингапуре кредитный рейтинг суверенный выше, чем у Беларуси, выгодно регистрировать такие структуры дочерние в Сингапуре, а не гарантировать расчет по выкупу «Белаза» обратно из Беларуси. У клайпедскі порт самазвалы дастаўляліся чыгункаю, экспедыяваннем грузу займалася беларуская кампанія «Трансглобал». Адразу пасля затрымання «Белазу» мы патэлефанавалі дырэктарцы «Трансглобал» Надзеі Маслоўскай, каб даведацца дэталі інцыдэнту. Ждем ответа от таможни на предмет проверки документа. Пока больше никаких ни комментариев, ни действий мы давать не можем. Но вы же наверняка знали, что «Белаз» находится под санкциями. Почему вы поставляли тогда продукцию через Клайпеду? Таких комментариев мы не даем. Надзея Маслоўская рассказала, што мытня папярэдзіла іх аб затрыманні самазвалаў, але ці можна правозіць іх праз порт, пакуль невядома. Пока никаких отказов или документальных подтверждений мы не получили. Поэтому действовать против чего-то у нас не против чего. То есть вы ждете какое-то официальное решение, что этот груз нельзя дальше провозить через Клайпедский порт? Да. И когда его получите, будете думать, что делать дальше? Все верно. В соответствии тому, что мы получим, какое решение, будем действовать. «Трансглобал» мае багаты досвед экспарту беларускай прадукцыі за мяжу. Кампанія выйгравала тэндеры на пастаўку прадукцыі айчынных дзяржпрадпрыемстваў «Нафтан», «Белсолад», «Беларуськалі», «Гомсельмаш» ды іншых.
У 2019 і 2020 годах перавозца атрымліваў заказы на пастаўку белазаў праз Расію ва Узбекістан. Мы даведаліся, хто стаіць за гэтым прыватным прадпрыемствам. З дня заснавання 10 снежня 2009 года адзіным уладальнікам Трансглобал застаецца расійскі грамадзянін Грант Аганяц. Мы патэлефанавалі яму, каб даведацца пра затрыманыя ў Літве самазвалы. Алло. Добрый день. Добрый. Подскажите, я ищу Гранта Рафаэловича Аганянца. Это я. Грант Рафаэлович, меня зовут Александр Ярошевич, я журналист передачи «Давайте разбираться». Я к вам по такому вопросу. Вот на днях задержали БелАЗы в Клайпедском порту. Вы занимались поставками. Я хотел узнать, что вы сейчас будете делать. Ва ўладальніка Трансглобал не ідэальная рэпутацыя, і іншая яго кампанія засвяцілася ў Кыргызстане ў крымінальнай справе, звязанай з махлярствам. Гаворка ідзе аб кампаніі «Дызель-камплект», у якой Аганяц пазначаны заснавальнікам. Яе офіс размяшчаецца ў свабоднай эканамічнай зоне Бішкек. У 2017 годзе «Дызель-камплект» завозіў у Кыргызстан некалькі партый белазаў. Самазвалы афармляліся ў рэжыме свабоднай мытнай зоны без выплаты мыта і падаткаў, але, як высветлілі органы кантролю, не ўся тэхніка праходзіла неабходныя працэдуры. Была ўзбуджаная крымінальная справа, на груз наклалі арышт, дзейнасць «Дызель-камплект» была спаралізаваная. Груз прастойваў на станцыі, яго павінны былі накіраваць ва Узбекістан. Справа зацягвалася, пачалі шукаць кампетэнтных людзей, якія маглі б паскорыць працэс. У выніку бізнесоўцы выйшлі на тагачасна адарадцу прэзідэнта Ікрамжана Ілміянова. Палітык папрасіў за паслугу $150 000, гаворыцца ў матэрыялах крымінальнай справы. Праз кіроўцу набліжаных прэзідэнта ўдалося закрыць справу. Потым з дапамогай інтэрнэту стала вядома, што гэта Ілміянаў. У цэлафанавай упакоўцы ў чорнай сумцы перадалі грошы. У кастрычніку 2019 года былы дарадца кіргізскага прэзідэнта Ікрамжан Ілміянаў быў асуджаны на 7 гадоў пазбаўлення волі. Суд палічыў, што ён праз ашуканства завалодаў грашыма, паколькі ў яго апаўнамоцтве не ўваходзіла развязанне пытання аб спыненні крымінальнай справы. Пазней яму скарацілі тэрмін на 1,5 года, а крымінальная справа супраць кампаніі «Дызель-камплект» была спыненая. І пакуль мы рыхтавалі гэты матэрыял, літоўская мытня прыняла рашэнне дазволіць правозіць белазы праз Клайпеду, бо 80% кошту тавару аплацілі да ўвядзення санкцыяў супраць беларускага дзяржпрадпрыемства. Пастаўка белазу ад Трансглобал не адзінае сёлета. Дзяржпрадпрыемства планавала накіраваць у Чылі 18 самазвалаў. У пачатку жніўня пераможцы аўкцыёну на транспартаванне ў Пуэрта-Ангамас 10 машын серыі 7558F стала кампанія «Белшип» з прапановай $1 100 000. Дарэчы, тэндэр быў абвешчаны ўжо пасля ўвядзення санкцыяў 24 чэрвеня, а кантракт на пастаўку быў падпісаны пасля правядзення тэндэру. Они могут куда угодно повезти. Наше требование, чтобы они довезли до конца. После тендера этот договор с компанией сразу заключается? Да, по результату заключается. Ну, я так понял, что вы с ними заключили этот договор. Да. Что вы говорите? Да. У тэлефоннай размове дырэктар «Белшип» Вадзім Макараў не адмаўляў, што яны збіраліся пастаўляць самазвалы праз Клайпеду, але не сказаў, як яны цяпер будуць гэта рабіць, спаслаўшыся на прыватнасць угоды. У 2019 годзе дастаўца ўжо выйграваў тэндеры на экспарт жодзінскай тэхнікі ў Чылі. Касательно тех белазов, которые задержаны, наша компания никакого отношения к ним не имеет. Касательно другой информации, мы скованы конвенционным соглашением с нашим клиентом. Поэтому, извините, на другие вопросы я не могу ответить. З верасня 2019 года ўладальнік «Белшип» літоўскі грамадзянін Алексеюс Лінёвас. Ён доўгі час працаваў намеснікам дырэктара віленскай турмы і сышоў са службы на пенсію ў ліпені 2018 года пасля скандалу. Правзвяз скардзіўся на неэтычныя паводзіны Лінёваса ў дачыненні падначаленых. Яго вінавацілі ў прыніжэнні годнасці работнікаў, неабгрунтаваных заўвагах, псіхалагічным ціску. Былі таксама праблемы з заплатай працы. Каждый год они получили все больше денег, чтобы поднимать зарплаты людям, но эти деньги, не знаем куда, но они куда-то уходили, но зарплату не поднимали. Или поднимали очень мало количество рабочим, и то тем, которые были связаны, как вам сказать, друзья, знакомые, как-то они там не имели вопросов директору или ему, Линёву,
но еще от работы. Чым, акрамя перавозаў, цяпер займаецца Лінёвас, невядома. Вядома толькі, што да таго, як ён стаў уладальнікам бізнесу ў Беларусі, кампанія Белшип належала кіпрскай фірме Nativus Limited. І менавіта Лінёвас уладальнік гэтай кіпрскай кампаніі са снежня 2018 года. А да гэтага Nativus належаў офшорам з Маршалавых і Сейшэльскіх выспаў. Актывы Nativusу на канец 2018 года складалі больш за $270 тысяч. Адкуль у былога чыноўніка такія грошы? Мы паспрабавалі выйсці на сувязь з Лінёвасам праз ягонага сына і задаць яму такое пытанне. Валентинас Лінёвас сказаў нам, што бацька не хоча з намі гаварыць. Столько вопросов было к этому Линёву и про его компанию Белшип, и про поставки из Беларуси, и про его кипрский актив. Ну, мы вышли на связь с его сыном, потому что самого Линёваса мы никаких действующих контактов не нашли. Ну да, в принципе, и все эти вопросы мы задали ему. Но после этого к нам поступило с его стороны требование не использовать ничего, ни секунды материала, который мы засняли во время этой беседы. Ну да, но по крайней мере он сказал, что все, что мы хотели узнать, он спросил у отца. И отец сказал, что с нами вообще не хочет разговаривать на эти темы. Ну, никакого ответа тоже ответ. Ну да. Паводле літоўскіх законаў Лінёвас можа разглядацца як парушальнік санкцыяў еўразвязу, бо атрымлівае выгаду ад супрацы з Белазам. Грамадзянін Літвы, які ёсць адзіным акцыянерам кампаніі і атрымлівае выгаду ад угоды з аб'ектам санкцыяў, можа разглядацца як парушальнік санкцыяў ЕС. Літоўская пракуратура паведаміла, што за парушэнне міжнародных санкцыяў, уведзеных у Літоўскай рэспубліцы, прадугледжаная крымінальная адказнасць. Мінімальнае пакаранне штраф, максімальнае да 5 гадоў пазбаўлення воли. Факт, что после санкций бизнесмен берется за бизнес с теми, кто под санкциями, это уже его легкомыслие, я бы сказал, да, потому что все равно после этого он сам попадает под санкции. Я не знаю, что было в голове у этого бизнесмена, или большие деньги, про которые он думал, или просто он думал, что вот эти санкции ничего не значат. Но это уже предположение, просто надо понимать, что санкции это серьезно, и это нельзя обходить. Итак, что мы высветлили на гэтым этапе нашага расследавання? Праз еўрапейскія санкцыі буйны прамысловы гігант сутыкнуўся з праблемамі пры экспарце самазвалаў у краіны далёкай дугі. Новыя пастаўкі тэхнікі праз традыцыйны порт у Клайпедзе будуць немагчымыя, а ў еўрапейскіх партнёраў Белаза могуць быць праблемы. Але ці могуць кантралюючыя органы працаваць больш эфектыўна? Пра гэта далей у нашым матэрыяле. У США за выкананнем санкцыяў сочыць адно з падраздзяленняў Міністэрства фінансаў упраўлення кантролю за замежнымі актывамі. У еўрапейскіх краінах гэтае пытанне аддалі ў кампетэнцыю мясцовым урадам. Літоўская мытня, да прыкладу, моцна загружаная працай пасля ўвядзення абмежавальных захадаў супраць Беларусі. Груз работы после всего пакета санкций и российских, и белорусских, он очень большой. И тут, да, вопрос компетенции, как производить мониторинг этот весь. Просто в Америке больше практики работы с санкциями. Санкции были против Ирана и против Северной Кореи. Просто из-за этого есть институции, люди, которые просто занимаются вот этими схемами, да. Не знаю, может быть, и у нас наступит время, когда будем иметь отдельный институт или группу людей, которые просто будут этим заниматься, потому что весь пакет санкций, он становится все больше. И в итоге понемножку это дает, результат тоже этих таких проб обойти эти санкции будет, наверное, все больше и больше. Павел Усаў з Цэнтру палітычнага аналізу і прагнозу згодны, што ў Еўропе не стае асобнай арганізацыі, якая б сачыла за выкананнем санкцыйнага рэжыму. Бо ўсё ж такі санкцыі гэта санкцыі патрабуюць сістэмнай працы, існавання адпаведных інстытутаў, якія будуць займацца і кантраляваць працэс рэалізацыі санкцый і
працэс эвалюцыі, звязаныя з тымі кампаніямі, якія намагаюцца абысці санкцыі, і гэта павінна прыводзіць да яшчэ большых санкцый у дачыненню да тых ці іншых асобаў. Паводле ягоных словаў, пры Еўракамісіі неабходна стварыць спецыяльную камісію ў справах Беларусі, якая будзе мець непасрэдны кантакт і сувязь з усімі важнымі цэнтрамі палітычнай апазіцыі Беларусі. Таксама, калі мы кажам пра ўзровень нацыянальных урадаў, такія камісіі, калі ёсць інтарэсы, зацікаўленасць у тым, каб Беларусь стала дэмакратычнай, такія камітэты павінны быць створаны пры нацыянальных урадах, улічваючы, які крызіс зараз адбываецца вакол Беларусі. Калі няма адзінай палітычнай волі, калі няма адзіных палітычных інстытутаў, якія прымаюць хуткае аператыўнае рашэнне, санкцыі будуць неэфектыўнымі. Улады Беларусі ацэньваюць выдаткі ад заходніх абмежаванняў на 3% валавога ўнутранага прадукту, прыкладна 4 мільярды 500 мільёнаў рублёў. Але паводле ацэнкі эканаміста Дмітрыя Крука, мінімальныя страты толькі ад сектаральных санкцый у еўразвязу могуць быць прыкладна ўдвая вышэйшымі. Санкцыі маюць сістэмны характар і, канешне, калі яны будуць функцыянаваць у доўгатэрміновай перспектыве, то падарваць пэўную рэсурсную базу рэжыма яны змогуць. Тым не менш, таксама не варта пераацэньваць магутнасць санкцый і эфектыўнасць санкцый у сэнсе, калі Беларусь знаходзіцца пад эканамічным крылом ці пад эканамічнай падтрымкі з боку Расіі, заўсёды будзе кампенсацыя. І на сённяшні момант санкцыі маюць хутчэй не палітычны, не эканамічны, а маральны эфект, паказваючы, што еўрапейскі звяз Захад не жадае мець ніякіх дачыненняў, прынамсі з дзяржавай беларускай. А пакуль мы працавалі над гэтым матэрыялам, па Беларусі пракацілася хваля затрыманняў рабочых. Александр Лукашенко заявіў, што спецслужбы знайшлі на прадпрыемствах шпіёнаў, якія распавядаюць Захаду, як Беларусь спрабуе абысці санкцыі. У меня есть информация, что мерзавцев несколько там еще кое-где остались, и они ставят перед собой целью проинформировать коллективный Запад о том, как Пархомчик с Назаровым пытаются обойти санкции. Ну, шпионят фактически и сдают информацию туда. Лукашенко паабяцаў, што такія людзі сядуць надоўга, бо яны свядома за грошы заходніх спецслужбаў шкодзяць беларускай эканоміцы. Будут пробовать, да, обходить эти санкции, но будут и такие кейсы, когда просто поймают тех, которые будут создавать эти схемы, и будут меры из-за этого. Беларусь упершыню потрапіла пад санкцыі еўразвязу яшчэ ў далёкім 1997 годзе пасля рэферэндуму па змене Канстытуцыі. З часам абмежаванні то прыпыняліся, то пашыраліся. У чорныя спісы, як правіла, траплялі чыноўнікі. Пасля выбараў 2010 года Брусэль упершыню наклаў санкцыі на бізнесоўцаў з атачэння Лукашэнкі і іх актывы, але яшчэ тады абмежаванні навучыліся абыходзіць. На жаль, гэта не ў першы раз, калі адбываюцца такія маніпуляцыі. Даволі яскравы прыклад быў менавіта з кампаніямі Певціева, якія трапілі пад санкцыі пасля 2010 году, як хутка гэтая кампанія яго, якая займалася гандлем зброі, была перааформлена. Тым больш, дзякуючы Певціеву, лабаваліся ў еўрапейскіх структурах антысанкцыйныя працэсы, што выклікала шмат скандалаў. Сёлета еўразвяз упершыню ўвёў супраць Беларусі і сектаральныя санкцыі. Пад абмежаванні трапілі цэлыя галіны: тытунёвая, нафтавая, калійная. Апынуліся ў чорным спісе прамысловыя гіганты. Сярод іх ужо згаданы намі БелАЗ. Праз еўрапейскія санкцыі з вытворцам самазвалаў адмовіліся працаваць пастаўшчыкі рухавікоў Rolls-Royce і Cummins. Цяперашні міністр прамысловасці, а ў минулым генеральны дырэктар жодзінскага заводу Пётр Пархомчык распавёў, што канструктары шукаюць рашэнні па імпартазамяшчэнні камплектуючых і паабяцаў нават здзівіць. Итак, что мы высветлили падчас нашага расследавання? Беларускія прадпрыемствы робяць спробы для абыходу заходніх санкцыяў, а еўрапейскія кантралюючыя органы імкнуцца гэтаму процідзейнічаць. Мы ж будем назіраць, хто апынецца паваротлівей.